Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Шаноўныя слухачы і гледачы, мы працягваем знаёмства з калекцыямі Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту. Дагэтуль мы вялі гаворку пра хатнія абразы, а зараз засяродзім увагу на двух цудоўных помніках, якія хутчэй за ўсё ж такі пісаліся не для хатаў, а непасрэдна для храмаў. Справа ў тым, што гэтыя абразы напісаны такім жа чынам, калі казаць пра тэхніку, калі казаць пра каларыт, пра манеру пісьма, як і некаторыя з хатніх абразоў, але яны маюць большыя памеры. І зразумела, што для хатняй бажніцы, для размяшчэння на покуці яны бы не падышлі, яны бы проста не змясціліся там. І таму мы з вамі бачым такі цудоўны прыклад таго, што зразумела, што адны і тыя ж майстры, адны і тыя ж іканапісцы, канешне, працавалі над рознымі заказамі. Гэта натуральна і гэта лагічна. Хто быў заказчыкам, хто плаціў, на пажаданні таго яны арыентаваліся. І заказчыкам, канешне, мог быць прыход, храм, напрыклад, настаяцелі храма, ці хтосьці з данатараў, прыхаджан менавіта для царквы. Але у чым асаблівасць менавіта гэтых абразоў у параўнанні са звыклымі храмавымі абразамі, больш такімі традыцыйнымі, скажем так. Розніца перш за ўсё у тэхніцы выканання. Справа ў тым, што на дошку наносіўся тоўсты слой грунта спецыяльнага, ляўказ, ён называецца, гэта спецыяльны тэрмін. Накладалася яшчэ і павалака, менавіта гэта тканіна такая для таго, каб выраўніць дошку, таму што дошка, аснова жывапісная для напісання абразоў, яна складалася з некалькі частак, бо немагчыма знайсці дошку такой шырыні вялікай, яна злучалася спецыяльнымі шпонкамі. А што датычыцца абразоў хатніх, народных, мы іх сапраўды называем народнымі, бо ствараліся яны у адпаведнасці з густамі народнымі. Часцей за ўсё на масавую патрэбу сярод простага насельніцтва арыентаваліся іканапісцы. І асаблівасць гэтых абразоў у тым, што тут жывапісны слой нанесены адразу на дошку. Гэта спрашчала ўвесь гэты працэс, рабіла яго больш хуткім, больш танным, бо менш патрэбна было матэрыялаў адпаведных, менш трацілася часу, і адпаведна гэтыя абразы каштавалі танней. І арыентацыя ўсё ж такі перш за ўсё была на патрэбы насельніцтва простага для набыцця такіх абразоў для хатаў, але, як мы бачым, такім жа чынам маглі пісацца абразы для храмаў. Таму ужо тут цікавая з'ява назіраецца, скажем, у дачыненні да гэтага абраза. Яшчэ што тут на сябе звяртае ўвагу, гэта сама выява, сама іканаграфія і, па сутнасці, сам сюжэт, калі так казаць. Справа ў тым, што тут мы з вамі бачым даволі звыклых для нас персанажаў. Гэта Багародзіца з маленькім Ісусам Хрыстом. Тут яшчэ прысутнічае на выяве і святы Іосіф. Святая сям'я, фактычна, гэты сюжэт атрымаў найменне, калі склад персанажаў такі, то атрымала гэта найменне у мастацтвазнаўстве як святая сям'я. Але іканаграфія ў такіх твораў бывае вельмі розная. У дадзеным выпадку перад намі такая кампазіцыя, фактычная сцэнка, якая адбываецца, можна меркаваць, у інтэр'еры хаты, і мы з вамі бачым пейзаж за акном. Гэты твор створаны пад уплывам еўрапейскага мастацтва. У еўрапейскім мастацтве безліч было твораў, дзе была ўвасоблена гэтая тэма мацярынства і ўвогуле сямейнасці, вельмі шмат абразоў, шмат мы твораў ведаем, карцінамі той, што мы называем, але гэта карціна, па сутнасці, рэлігійнага зместу, была адлюстравана Багародзіца з маленькім Ісусам Хрыстом. Шматлікія еўрапейскія мадонны з'яўляюцца прыкладам гэтай з'явы, і яны былі, гэтыя творы вядомыя, канешне, і на нашых землях. І мастакі неаднаразова звярталіся да еўрапейскіх кампазіцый. Найчасцей гэтыя кампазіцыі станавіліся вядомымі нашым майстрам праз гравюры. Гравюры альбо літаграфіі таксама.
з'яўляліся своеасаблівымі рэпрадукцыямі з еўрапейскіх твораў мастацтва, а паколькі гравюра ці літаграфія гэта тыражны твор, гэта друкаваны адбітак, яны былі вельмі пашыранымі. І вот нашы майстры даволі часта карысталіся імі ў якасці першай крыніцы. Прасцей кажучы, яны з іх змалёўвалі. І мы з вамі бачым, хутчэй за ўсё, прыклад вось менавіта такой з'явы. І калі глыбей яшчэ працягнуць даследаванне непасрэдна гэтага помніка, то без сумневу адшукаецца, канешне, і першакрыніца, і хутчэй за ўсё знойдзецца гравюра, з якой непасрэдна мастак змалёўваў. Ну, у дадзеным выпадку, проста ведаючы пра тыя тэндэнцыі і ведаючы асаблівасці іканаграфіі, мы можам меркаваць, што вось такі ланцужок перайманняў тут назіраецца. А іншым творам, іншым прыкладам гэтай з'явы з'яўляецца яшчэ адзін абраз на вельмі папулярны і пашыраны ў той час сюжэт. І мы з вамі зараз пра яго пагаворым, а ў завяршэнні пра гэты помнік адзначу, што твор гэты паступіў з вёскі, у музей паступіў з вёскі Астрагляды Брагінскага раёна. На Гомельшчыне гэта паселішча знаходзіцца. І вот тут мы з вамі бачым сапраўды цікавае такое увасабленне еўрапейскага сюжэту у фактычна такім народным іканапісе другой паловы 19 стагоддзя з усходу Беларусі. Гэты абраз, які паходзіць з вёскі Дубравіна Кармянскага раёну Гомельскай вобласці, з'яўляецца увасабленнем такога таксама цікавага сюжэту. Тут прадстаўлена, мы з вамі бачым, Дзева Марія, і тут два дзіця. Для нас, канешне, звыкла, што адно дзіця прысутнічае на абразах, для нас звыкла, што Ісус Христос прадстаўлены, але былі такія абразы і ўвогуле такія творы, дзе было два дзіця ці два немаўля, трошку ў розным узросце іх бывала, адлюстроўвалі мастакі. Вось. Гэта Ісус Христос і Іоанн Хрысціцель. У іх розніца ва ўзросце была паўгады. І таму, адпаведна, яны былі амаль аднаго ўзросту, і, адпаведна, мастакамі гэта так і перадавалася на творах. Гэты абраз з'яўляецца копіяй карціны славутага мастака эпохі Рэнесансу Рафаэля. У яго ёсць карціна «Мадонна ў крэсле», і вот гэта кампазіцыя была запазычана адтуль. Цікавая, дарэчы, такая з'ява, што якраз у нашым рэгіёне усходняй частцы Беларусі гэта Гомельшчына і Магілёўшчына. У другой палове 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя было вельмі шмат абразоў менавіта такога сюжэту і такой кампазіцыі. Што магло паслужыць прычынай такога ўсплёску цікавасці да творчасці Рафаэля ў гэты час? Можна, канешне, выказваць тут розныя меркаванні і здагадкі, але, канешне, найбольш такая простая і відавочная з іх адзін з абразоў, які з'яўляецца спісам гэтай карціны Рафаэля, копіяй, можна сказаць, атрымаў якраз праслаўленне і увайшоў у гісторыю, сакральную гісторыю культуры пад назвай «Ікона трёх радасцей». Гэта кажу па-руску, таму што гэта сапраўды ўласцівы для рускай традыцыі, і абраз, скажем, знаходзіўся на тэрыторыі непасрэдна, скажем так, Расіі. І гэты абраз атрымаў у той час праслаўленне, і вот менавіта яўна гэта стала прычынай таго, што з яго пачалі выконвацца спісы. І спісы, скажем так, былі і ў нашым рэгіёне пашыраны. На самай справе з гэтым абразом не ўсё так проста, трох радасцяў, бо існавалі два варыянты іканаграфіі, два абразы, якія адрозніваліся сваёй кампазіцыяй, адрозніваліся сваёй іканаграфіяй, але называліся аднолькава. Таму гісторыя тут даволі заблытаная, і паколькі даволі цяжка пра гэта, зараз, скажем так, распавесці, не маючы магчымасці прадэманстраваць непасрэдна прыклады, таму што іх няма, то толькі гэта акрэслю, адзначу, тым не менш, і гэта ёсць ужо ў публікацыях, у даследаваннях пра гэта можна пачытаць, але гэта з'ява вельмі цікавая. Другой прычынай такой папулярнасці да творчасці Рафаэля ў гэты перыяд магло быць тое, што проста, можа быць, у гэты час сталі пашыранымі ў гэтай мясцовасці, сталі даступнымі, напрыклад, літаграфіі, дзе быў прадстаўлены гэты абраз.
Можа быць, толькі гэты абраз быў прадстаўлены на літаграфіях, ну, тыя, якія патрапілі на нашы землі. Гэта можна толькі выказваць такія здагадкі, но тым не менш факт застаецца фактам, што шмат было такіх абразоў. Помнік гэтага сюжэту ёсць таксама і ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь, і той абраз, які якраз знаходзіцца ў Нацыянальным гістарычным музеі, быў напісаны бабіцкімі майстрамі, там прыклад менавіта бабіцкай іканапіснай школы, пра якую мы з вамі ўжо гутарылі. А ў дадзеным выпадку перад намі прыклад пакуль што не ўстаноўленай іканапіснай школы, але з гэтага рэгіёну, пра што мы ўжо таксама размаўлялі ў папярэдніх выпусках.